Глыбока ў лесе месціцца вёска, дзе жывуць вясёлыя і шчаслівыя смурфы. І адзін з іх вельмі прыгожы. Смурф з асабліва глыбокім голасам, кожнае слово якога... Ну досыць ужо, казачнік Смурф. Добра, добра. Але не так далёка адсюль злы чараўнік Гаргамель плануе нешта сапраўды дрэннае. Я ствараю сваіх істотаў, і яны дапамогуць нарэшце захапіць Смурфаў. Я назову іх капрызуны. Дзе мы? Функцыянуе. Амаль. Sony Pictures Animation прэзентуе. Капрызуны, наперад! Вось які план. Мы падманім Смурфету, каб яна стала як мы. Ёй так спадабаецца, яна ўжо ніколі не вернецца. Божачкі, трымайце мяне. Не хвалюйцеся, Смурфета ніколі не зробяцца капрызуняй. Чаму так павольна? Капрызуня, капрызуня! Весела, так? Нешта не вельмі. Смурфы 2. Смурфы. Хлопцы, я ж проста смурфлю вас. Уражвае.